Даўно вядома, што Аляксандр Лукашенка не карыстаецца інтэрнэтам і не мае мабільнага тэлефона. Інфармацыю ён атрымлівае з раздруковак прэс-службы і сілавікоў, з тэлевізара ці ад малодшага сына. Пагардлівыя фразы пра сучасныя тэхналогіі і айфоны-плафоны даўно ўжо сталі мемамі. Я не говорю о 12-х смартфонах и айфонах. Ради бога. Звоните, хотите, чтобы каждую минуту вас американцы отслеживали, где вы находитесь и что вы там паритесь по этим всем айфонам, покупайте. Адмаўленне прагрэсу і бясконцая ліслівая хлусня набліжаных даўно адарвалі Лукашэнку ад рэальнасці, і важную ролю ў стварэнні інфармацыйнай бурбалкі сыгралі члены адной сям'і, прэс-сакратарка Наталья Эйсмонт і яе муж, старшыня белтэлерадыёкампаніі Іван Эйсмонт. У гэтым відэа мы раскажам пра ашаламляльную кар'еру былога міліцыянера і шараговай актрысы музычнага тэатра. 6 ноября 2014 года. То есть вы даже запомнили дату? Естественно. День моего назначения на должность пресс-секретаря президента Республики Беларусь. У той самы дзень амаль 10 гадоў таму Лукашенка займаўся кадравымі прызначэннямі. Дзяржаўныя тэлеканалы ў навінах надалі шмат увагі новаму міністру фінансаў, мэру Мінска і старшыні мытнага камітэта. І толькі ў самым канцы несамавітая пара сказаў пра новую прэс-сакратарку кіраўніка дзяржавы. По итогам кадрового дня пресс-секретарем президента стала Наталья Эйсмонт. В работе со СМИ ей будет как нельзя. Кстати, 7-летний опыт работы в масс-медиа. Тады прапаганда не разгледзела ў 30-гадовай вядучай канала «Беларусь-1» вялікага патэнцыялу і здольнасцяў уплываць на аўтарытарнага кіраўніка. Лукашенка пастаянна акружаў сябе прыгожымі маладымі дзяўчатамі. І падобна, што Наталью Эйсмонт успрымалі як адну з такіх часовых спадарожніц для супольнага збору кавуноў. Тым больш, з 2003 года ён і ўвогуле абыходзіўся без прэс-сакратара. Патрэба ў такім чалавеку з'явілася са звальненнем першай намесніцы кіраўніка яго адміністрацыі Наталі Пяткевіч. Яна ў пачатку нулявых працавала прэс-сакратаркай, а пасля пераходу ў адміністрацыю працягвала курыраваць працу СМІ па асвятленні дзейнасці прэзідэнта. Варта адзначыць, што Лукашенка ніколі не быў патрэбны прэс-сакратар у класічным разуменні. Уласным іміджам займаўся ён сам і лічыў піар нечым штучным. І варта аддаць яму належнае, бо вобраз харызматычнай моцнай рукі да пэўнага моманту працаваў добра, і нават у суседніх Расіі і Ўкраіне Лукашенка быў у топе самых папулярных палітыкаў. Але пандэмія каранавіруса, фальсіфікацыя апошніх выбараў, ды і проста старэнне разбурылі гэты вобраз нібы картачны домік, і не апошнюю ролю ў гэтым сыграла Наталья Эйсмонт. Будучая прэс-сакратарка Лукашэнкі нарадзілася ў лютым 1984 года ў Мінску. Яе дзявочае прозвішча Сялюн. Дзяўчыну выхоўваў тата беларус і руская маці. Настаўнікі рана разгледзелі ў ёй акцёрскія задаткі, таму Наталья пастаянна брала ўдзел у школьных канцэртах і пастаноўках. Скончыўшы школу, яна паступіла ў сталічны музычны каледж імя Глінкі, а пасля на акцёрскі факультэт Акадэміі мастацтваў. Некаторы час Наталья Сялюн працавала ў мінскім музычным тэатры. Маладая актрыса, вядома, не была прымай і іграла ў масоўцы. Дагэтуль прозвішча Сялюн можна знайсці ў архіўным пераліку акцёраў дзіцячай пастаноўкі «Айбаліт». Будучая зорка прапаганды там сябра галоўнага героя. Акцёрская кар'ера дзяўчыны працягвалася зусім нядоўга. У 2006 годзе яна яшчэ студэнткай прыйшла на стажыроўку ў белтэлерадыёкампанію, і разам з новай працай у Наталлі Сялюн з'яўляецца і новае прозвішча. Яна бярэ сабе псеўданім Кірсанова. Спачатку вядучая працавала ў праграмах «Дзелавое жыццё» і «Навіны рэгіёна», а пасля пайшла на павышэнне ў «Панараму» і «Галоўны эфір». Каб весці беларускамоўныя праграмы, Кірсановай давялося браць урокі ў мовазнаўцаў. У інтэрв'ю яна прызнавалася, што дома размаўляе па-руску, а роднымі лічыць абедзве мовы. Маўляў, па-руску думаю, а беларускую проста люблю. На БТ Сялюн Кірсанова пазнаёмілася з маладым вядучым Іванам Эйсмонтам. Ён былы капітан міліцыі з Гродзенскай вобласці, таксама зусім нядаўна пачаў тэлевізійную кар'еру. Іван прыйшоў на кастынг па пратэкцыі сваёй сястры Ганны, якая вяла навіну спорту. Цікава, што Эйсмонт таксама працаваў у кадры пад псеўданімам, змяніўшы прозвішча на Міхайлаў. Ён вёў навіны спорту, а таксама праграмы кшталту «Зоны Х» ці «Сферы інтарэсаў».
У Эйсмонта Михайлова і Сялюн Кірсанавай закруціўся раман. У 10-м годзе Іван зрабіў Наталлі прапанову рукі і сэрца. Гасцямі на вяселлі былі зоркі БТ, а вёў свята пераапрануты ў міліцэйскую форму калега. Мядовы месяц маладыя правялі ў Парыжы. А ты знаешь, что у кого больше кусок, тот хозяин в семье? Такім чынам, на канале «Беларусь-1» стала ажно трое Эйсмонтаў. Іван, яго маладая жонка Наталля і сястра Ганна. Але ўсе яны выходзілі ў эфір пад рознымі прозвішчамі. У 14-м годзе Кірсанава і Михайлаў нават вялі галоўны эфір разам. Прычым апошні на той момант ужо быў намеснікам дырэктара агенцтва тэленавінаў, то бок фармальна быў начальнікам сваёй жонкі. Але з лістапада 14-го больш уплывовай у сям'і стала менавіта Наталля. У прызначэнні Наталлі Эйсмонт прэс-сакратаркай Лукашэнкі наўрад ці ёсць нейкая заслуга ейнага мужа. Сама яна называла свой кар'ерны скачок нечаканым, але хутчэй за ўсё гэта здарылася дзякуючы сяброўству з Дар'яй Шманай. Культавая памочніца Лукашэнкі, якую бачылі то з ім на хакеі, то з яго роднымі на інаўгурацыі, то з чыноўнікамі ў парламенце, дакладна магла параіць звярнуць увагу на Эйсмонт. Як пакажа час, з пратэкцыяй Дар'я Шманай не памылілася. Дзве сяброўкі, акрамя працоўных задач, збіралі з начальнікам кавуны і бульбу, а таксама бегалі з ім на лыжах. У 18-м годзе Наталля Эйсмонт з іроніяй расказвала пра гэта на вечаровым шоу. Складана уявіць сабе любую іншую краіну, дзе прэс-сакратар кіраўніка займаўся б нечым падобным. Хочу сказать, что если бы 5 лет назад, мне, когда я работала еще здесь на телевидении и сидела в соседней студии, кто-нибудь сказал, что вот на сегодняшний день я буду уметь колоть дрова, косить траву, бегать на лыжах, лететь с горы, ну, пока еще не черной, но красной, однозначно, на горных лыжах, бегать на роликах, на городском празднике. Я вспомню, позволю себе биатлон вспомнить, да, как вы все мишени закрыли. Да, не только бегу, но и стреляю. Я бы, честно говоря, не то что, мягко говоря, не поверила этому человеку, но заподозрила бы его, ну, не знаю, в каких-то там, то, что он писатель-фантаст, наверное. Выкананне нефармальных абавязкаў выклікала прыхільнасць аўтарытарнага палітыка да сваёй памочніцы, якая з часам стала часткай ягонага найбліжэйшага кола. У 17-м годзе Лукашенка пашырыў паўнамоцтвы сваёй прэс-сакратаркі, па сутнасці паадначаліўшы ёй Міністэрства інфармацыі, тэлеканалы, Беларускае тэлеграфнае агенцтва і холдынг СБ Беларусь сегодня. Акрамя таго, яна ўдзельнічае ў планаванні маршрутаў Лукашэнкі падчас яго паездак па Беларусі. Усе загады Наталлі Эйсмонт чыноўнікі і медыйныя кіраўнікі выконвалі без пярэчанняў, бо ніхто не рызыкаваў разбірацца, ейнае гэта даручэнне ці асабіста Лукашэнкі. Сама прэс-сакратарка з часам выпрацавала ўласную мадэль паводзінаў і працы. Не быць проста пасярэднікам паміж сваім кіраўніком і медыа, а ствараць для Лукашэнкі ілюзію ідэальнай Беларусі. Такой Беларусі, дзе ўсё добра, а ўзровень падтрымкі толькі расце. Яскравая дэманстрацыя гэтай бурбалкі з хлусні адбылася падчас знакамітага інтэрв'ю Наталлі Эйсмонт у 19-м годзе. Тады яна назвала дыктатуру беларускім брэндам. Мы видим, что происходит вокруг. Мы видим хаос, порой беспорядок. И знаете, Марат Сергеевич, я, может, сейчас какую-то парадоксальную вещь скажу или неожиданную, но иногда мне кажется, что не сегодня, так завтра, но послезавтра точно в мире может возникнуть запрос на диктатуру. Потому что за диктатурой вот в нашем сегодняшнем понимании, в первую очередь, мы видим, на мой взгляд, порядок, дисциплину и абсолютно нормальную, спокойную жизнь. Ну что говорить, мне кажется, уже мы так часто произносим это слово, что диктатура – это уже наш бренд. Вядома, што Лукашенка атрымліваў справаздачы не толькі ад сваёй прэс-службы. Але сілавікі не мелі да яго штодзённага доступу, а ў 20-м годзе і асабліва пазней іх мэты сталі шмат у чым супадаць з мэтамі Наталлі Эйсмонт. Вакол разруха, голад і ворагі, якія бразгаюць гусеніцамі, а Беларусь, нягледзячы на санкцыі, дэманструе рост усяго на свеце, асабліва рэйтынгаў даверу ўладзе. СМІ з задавальненнем падыгрывалі былой актрысе. Тым больш, што з 18-го года белтэлерадыёкампаніяй стаў кіраваць яе муж. З акружэння Лукашэнкі гуляць па правілах ягонай прэс-сакратаркі не хацеў толькі Коля, падлетак, які актыўна карыстаўся інтэрнэтам і адкрыта выказваў бацьку незадаволенасць ягонай памочніцай. З гадамі напружанасць паміж Колем Лукашэнкам і Наталляй Эйсмонт нікуды не падзелася. Вось відэа з 2017 года. Самый большой враг у него Эйсмонт,
Потому что, Это правда. сын президента нас фотографирует, где-то что-то, он просто на это жутко реагирует, что меня даже порой настораживает. А гэта цытата з інтэрв'ю украінскаму журналісту Дмітрию Гордону, якое выйшла за некалькі дзён да прэзідэнцкіх выбараў у 2020 годзе. Ему лапшу на уши не повесишь. И очень критикует, если где-то мы неправильно поступаем, особенно пресс-секретаря. Критикует. Расскажи когда-нибудь. Она боится с ним разговаривать по телефону. Ей со мной проще поговорить, чем с Колей. Праўда, у крытычны момант і Коля Лукашенка і так нялюбая яму бацькава прэс-сакратарка апынуліся ў адной лодцы. У 2020 годзе ўвесь свет абляцелі кадры, на якіх Лукашенка бегае з аўтаматам, аглядае з верталёта пратэстоўцаў і сядзіць у так званым сітуацыйным штабе, які складаўся толькі з яго, Колі і Наталі Эйсмонт. Гэтыя відэа былі апублікаваныя ў тэлеграм-канале Пул Першага, які з'явіўся ў 2019 годзе на хвалі росквіту беларускага тэлеграму. Там у нефармальнай і часам жартаўлівай манеры асвятляліся дзейнасць Лукашэнкі, публікаваліся інсайды і тое, што не ўваходзіла ў тэлевізійныя сюжэты. Ананімныя аўтары, сцвярджалася, што Эйсмонт сярод іх няма, на першым этапе уступалі ў завочны дыялог з незалежнымі журналістамі, сцябалі расійскіх палітыкаў і называлі Міцкевіча і Каліноўскага сваімі. Але ўжо праз некалькі месяцаў іронія Пула Першага стала зусім недарэчнай. Бо калі Беларусь пачала згараць ад каранавіруса, а грамадзяне сталі ствараць незалежныя ініцыятывы дапамогі, прапаганда паказвала, як Лукашенка гуляе ў хакей, ездзіць па краіне і расказвае анекдоты. Владимир Вольфович Жириновский приходит домой и жене говорит: налей 100 грамм, от коронавируса буду лечиться. Жена ему говорит: так ты только что Лукашенко раскритиковал, что водка не помогает. Это я для всех сказал, а мне налей. Лукашенко не дурак, если говорит. У красавіку 2020-го у ход пайшла цяжкая медыа-артылерыя. Белы памеранскі шпіц Умка. Напэўна, аўтары Пула Першага так хацелі паказаць сентыментальны бок Лукашэнкі і ягоную здольнасць пра кагосьці клапаціцца. Але эфект у выніку атрымаўся адваротны. Адсутнасць пачуцця меры прывяла да таго, што пітомец ператварыўся ў сімвал крынжу. Магчыма, спачатку Наталія Эйсмонт і сапраўды не брала ўдзелу ў напаўненні тэлеграм-канала, аддаўшы яго на водкуп іншым супрацоўнікам прэс-службы і журналістам Пула. Але з пачаткам выбарчай кампаніі жарты з Пула Першага зніклі. Замест іх з'явіліся кпіны з канкурэнтаў і яшчэ мацнейшы ігнор небяспекі ковіду, а таксама публікацыя заяў Лукашэнкі, з якіх было бачна, наколькі ён адарваны ад рэальнасці. Поменьше вы смотрите в инстаграмах или в 100 граммах или в каких-то там еще телеграм-каналах на эти длинные якобы очереди. Надо, Валерий Павлович, им дать фотографии, сделанные с этих, как квадрокоптеры называются. Надо им эти фотографии дать, и вы тогда увидите другую картинку. Это все те же люди, и количество их тоже, что и было. Хоть они сегодня от радикальной оппозиции, якобы это не они маргиналы и прочее. Нет, не появилось нового протестного движения. Прычым нікога, і ў першую чаргу саму Эйсмонт, не хвалявала, што цытаты Лукашэнкі супярэчаць адна адной. У вышэйзгаданым інтэрв'ю Дмітрию Гордону ён намякае, што за яго галоўнымі канкурэнтамі стаіць Россия. Бабарика и Цепкало имеют отношение к России? Абсолютное. И финансируется Россией? Больше, чем финансируется. Там огромные деньги закачаны через «Газпром». Порой даже «Газпром» и не знал, какие деньги расходуются на эти выборы. А ўжо менш чым праз тыдзень лялькаводамі апазіцыі па версіі Лукашэнкі былі названыя чэхі. Само собою, без якіх-небудзь доказаў. Мы видим кукловодов. Одна из линий этих кукловодов – Чехия. Сегодня уже с Чехией управляют нашим объединенным штабом, где, простите меня, сидят эти овечки, ничего не понимая, что от них хотят. Паралельна з гэтым у эфіры БТ сваю гульню вёў Іван Эйсмонт. Перад выбарамі ён запусціў ток-шоу са сваім жа удзелам, дзе пляжылі Святлану Ціханаўскую. Потым ён будзе расказваць, што ў выбары ўмешваліся іншыя краіны, а ў прыгранічных раёнах Гродзенскай вобласці нібыта вывешвалі польскія і літоўскія сцягі.
Падчас масавых пратэстаў Наталья Эйсман была не менш актыўнай за Лукашэнку. Яна разам з Натальяй Качанавай ездзіла да бастуючых супрацоўнікаў БТ, але на відэа бачна, што размаўляць з абуранымі тэлевізійнікамі спрабавала толькі старшыня Савета Рэспублікі і разгублены Іван Эйсман. Яго жонка слухала моўчкі. У выніку лукашэнкаўцы сышлі праз чорны ход, а пратэстоўцы засталіся расчараваныя. Пасля гэтага Наталья Эйсман яшчэ больш актыўна ўключылася ў стварэнне ілюзій падтрымкі Лукашэнкі. Калі сотні тысяч беларусаў выходзілі на маршы пад бел-чырвона-белым сцягам, у поле першага публікаваліся фота куды менш маштабных акцый, на якія зганялі бюджэтнікаў. Прычым прэс-сакратарку Лукашэнкі бачылі на пратэстах у кампаніі сілавікоў. Яна выдатна бачыла, што адбываецца і колькі беларусаў выказваюцца супраць. Далей быў бег Лукашэнкі з аўтаматам, яго таемная інаўгурацыя, праўладныя аўтапрабегі і асабістая барацьба Натальі Эйсман з сімваламі пратэсту, якая ў выніку скончылася трагедыяй. Вечарам 11 лістапада 2020 года кампанія людзей у масках прыехала на так званую плошчу Перамен, напэўна, самы вядомы пратэсны двор у Мінску. Гэтыя людзі пачалі зразаць бел-чырвона-белыя стужкі, калі да іх выйшаў 31гадовы жыхар суседняга дома Роман Бондаренко. Хлопца ў выніку моцна пабілі і затрымалі, а на наступны дзень ён памёр. Забойства Бондарэнкі стала шокам для ўсёй краіны. Людзі пачалі ладзіць стыхійныя мемарыялы, станавіліся ў ланцугі салідарнасці і выходзілі на акцыі. На гэта не мог не звярнуць увагі і Лукашенко, які заявіў, што бярэ расследаванне пад свой контроль. Ну, все же милицию начали обвинять в очередной раз. Я позвонил генеральному прокурору и сказал: возьмите под серьезнейший контроль это уголовное дело или какое там у них расследование. Праз некаторы час у інтэрнэце сталі абмяркоўваць, што да смерці пратэстоўца могуць быць датычныя людзі з кола Лукашэнкі, а пасля з'явіліся злівы некалькіх тэлефонных размоў, якія гэта пацвердзілі. На адным з запісаў абставіны таго трагічнага дня абмяркоўвалі кіраўнік Федэрацыі хакея Дмітрый Баскаў і баксёр Дмітрый Шакута. На іншым Баскаў міла абмяркоўваў паляванне на стужкі з Натальяй Эйсман. Прэс-сакратарка Лукашэнкі ўспрымала паездкі пад прыкрыццём спецназа як вясёлае хобі і прапаноўвала захапіць некалькі бутэлек віна Масандра. Гэтая назва і стала мянушкай чыноўніцы. Масандру брать? Кого? Масандру. Ну, смотри, я же за рулем. А, точно. Ну. Слушай, тут вопрос еще в чем. Я вообще сейчас не поняла. Я сейчас разговаривала с Караевым, и он сказал, что есть задача, и не просто даже, ставить на место. Ага. А он по поводу нас только что разговаривал с... понятно. Ага. Да? Да. И забирать. Так я вот думаю, мы их куда будем паковать? Мы что, потом вместе поедем? Сваё расследаванне гібелі Бондарэнкі правяла і арганізацыя былых сілавікоў «Байпол». Па іх словах, білінг мабільных тэлефонаў у раёне плошчы Перамен паказваў, што там былі Наталья Эйсман і сястра ейнага мужа Ганна. Лукашенко адрэагаваў на гэта чакана. Ён назваў інфармацыю пра людзей са свайго кола фэйкам і паабяцаў усё расказаць пазней. Потерпите немножко. На следующей неделе все расскажем. Будет очень интересно. Вядома, што гэта была хлусня. Расследаванне гібелі Романа Бондарэнкі спынілі. За злівы на 10 гадоў асудзілі афіцэра КДБ Алексея Храловіча, а ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання паказалі сапраўдны спектакль. Прапагандысты заявілі, што злітыя тэлефонныя размовы гэта нібыта частка спецаперацыі сілавікоў, для якой спатрэбіліся і акцёрскія здольнасці Натальи Эйсман. Дим, давайте пройдемся по этим дворам. Ну, давай. Или проедемся, или пройдемся, раз уж мы здесь. Просто нам кажется, что если вглубь зайти, там ленты, муралы и все такое однозначно может быть. Да. Прэс-сакратарка адплаціла за беспакаранасць яшчэ больш адданай службай. Яна прыдумала рабіць майкі і кепкі з цытатамі Лукашэнкі, у якіх цяпер паказальна ходзяць прапагандысты, чыноўнікі і іншыя прыхільнікі яе начальніка. Прычым, па словах самой Эйсман, гэты мерч быў своеасаблівым падарункам на дзень народзінаў Лукашэнкі. Той, у сваю чаргу пазней, узнагародзіў Наталью Эйсман медалём за працоўныя заслугі. Што тычыцца сямейнага
сямейнага жыцця, то ў красавіку 2020 года эйсманты купілі аднапакаёўку ў новым жылым комплексе Олімпік Парк недалёка ад Драздоў. Кошт быў ніжэйшым за рынкавы, але ўсё роўна немалы, каля $170 000. Здавалася б, усё ішло добра, але пасля зліваў пра Масандру ўсё больш актыўнымі сталі чуткі, што паміж Натальяй Эйсмант і Дмітрыем Баскавым не проста знаёмства, а нешта большае. На навагоднім бале ў Лукашэнкі яны танцавалі разам. У відэа Пола Першага гэта пара трапіла столькі ж разоў, колькі і гаспадар мерапрыемства. Сёлета Іван Эйсмант ідзе ў дэпутаты. Праўда, пакуль толькі мінскага гарсавета, а гэта значыць, што ён зможа спалучаць працу на БТ з дэпутацкімі абавязкамі. Але і магчыма, што гэта першы крок у сапраўдную палітыку. У сваёй лаяльнасці ён Лукашэнку даўно пераканаў, а гэта галоўнае, што сёння трэба для добрай кар'еры. А вось Наталья Эйсмант і без усякіх гучных пасад даўно ўжо займае сваё асаблівае месца пры ўладзе. У крызісным для свайго боса 2020 годзе прэс-сакратарка сядзела на нарадзе па замежнай палітыцы нароўні з Макеем, прэм'ерам Галоўчынкам і Качанавай. Цяпер жа яна таксама часам атрымлівае адказныя заданні. Напрыклад, пракантраляваць стварэнне беларускага Макдональдса Лукашенко даручыў віцэ-прэм'еру Снапкову і сваёй прэс-сакратарцы. Можем мы или не можем? Пресс-секретарь сидит. Я говорю, Макдональдсе была? Была. Знаешь, что такое? Знаю. Будешь контролировать. В правительстве Снапков занимается. Волевым образом была поставлена 2 действующим лицам. Я вот просто под руку попали. Вось такая іерархія. Гісторыі поспеху Івана і Натальі Эйсмантаў з'яўляюцца даволі класічнымі для Беларусі. Аднаго ўзялі на тэлебачанне дзякуючы сястры. На кар'ерны рост другой паўплывала блізкая да Лукашэнкі сяброўка. І муж і жонка прысвяцілі сваю маладосць стварэнню бурбалкі з хлусні і ў выніку сталі закладнікамі гэтага жыцця, з якога, падобна, немагчыма будзе выйсці без болю. Колькі яшчэ гэты стан працягнецца, зразумела. Столькі ж, колькі пры ўладзе будзе сам Лукашенка. І для захавання гэтага эйсманты гатовыя абсалютна на ўсё.